5 найлепшых беларусак у гісторыі Беларусі, расстаўляе іх ад 1 до 5, але не ведае, хто наступны. Гатовая? Так. Ларыса Геніюш. Велізарнае такае магутнае імя, але ж мы не ведаем, хто будзе далей. Давай трэцяе месца. Барбара Радзівіл. Другое месца, вялікая светніца, вельмі шмат чаго зрабіла і для культуры, і для адукацыі. Другое месца. Ефрасіня Полацкая. Ты ведаеш, што Ефрасіня Полацкая, можа быць, была адной з першых феміністак у Беларусі, таму што яна падымала жаночае пытанне ўвогуле. Чацвёртае месца толькі таму, што як жартуе ідра, крыж згубіла. Цётка. Ну, першае. Яна для мяне рол-модэл. Колькі яна шмат яго зрабіла і для палітычнай прасторы, і для адукацыі, і для жанчын, і жаночае пытанне таксама падымала. Яна для мяне першая заўсёды. І твоя улюбленая Елена Аладова. Слухай, ну я ўжо ёй прысвеціла казку. Што я магу больш зрабіць яшчэ? Толькі таму, што засталося 5-е месца, але мне падаецца, што дзяўчыны, якія пачытаюць казку, абяруць яе на першае месца далей.